у вірах бяздонных глыбінь. Невысокая, крэпкага вясковага целаскладу, ружова-шчокая з адкрытым, чыстым, здаровага колеру шырокім і круглым, як поўня тварам, з ржаной бы пранік тугой касой ніжэй пояса, бурная, нелагодная, вуглаватая характарам, задзірлівая, непадатлівая, усё гэта пра Весяліну. Вочы блакітныя, изумрудныя, як воды ляснога возера, таілі ў глыбіні цяжкі смутак і цемру. Сялянскі моцны арганізм, упарты нораў, змушалі Весю заўсёды трымацца бадзёрай, бойкай, якой яна і была насамрэч па жыццярадаснасці сваёй прыроды. Прыехала ў Новаполацк са сталіцы. Гараджанкай Веся была, канешне, з вялікім нацягам. Маленькай дзяўчынкай яе забрала з вёскі ў Мінск са шматдзетнай гаротнай сям'і бацькоў-п'яніц багатая бяздзетная цётка. Усім патрэбным забяспечыла, адкарміла, апранула, дала пачатковую музычную адукацыю. Пляменніцай удзячнай была б Веся, каб не дзядзька. Цётчын прымака, пражыванец, жвавы, напыжаны, залатазубы, цётчын прэзент. Зух гадоў на 15 за хворую, пажылую, грузную цётку маладзейшай. Ён усёй душой і целам імкнуўся прымаць актыўны ўдзел у выхаванні дачкі. Праз маларухомасць цёткі сам паўсюль вадзіў, вазіў і ўладкоўваў дзяўчынку, кантраляваў выбар сябровак, торкаўся ў падлеткавыя стасункі і захапленні. Не цураўся ў потай чытаць школьныя дзённікі, анкеты, дзе вучні неабачліва адкрывалі адно аднаму свае мары і думкі, прызнаваліся ў каханні, дзяліліся сакрэтамі. Вылучыўшы момант для задушэўнай размовы, таемна ўзброены анкетнымі данымі, дзядзька выкрываў невартых Весялінінай увагі кавалераў. Здагадлівая, учэпістая розумам, дзяўчына імгненна прасякала, адкуль вецер дзьме. Тут сталічнага цётчынага выхавання не хапала, каб павярнуць дыялог з апекуном на дыпламатычныя рэйкі. Узвівалася, нібы апараная кіпнем, патрабавала трымаць дыстанцыю, ушчынала сапраўдны скандал, жалілася цётцы. Тая, улагоджаная ўжо рупным прыйдзесветам, змушаная сваёй бездапаможнасцю на многае заплюшчваць вочы, супакойвала пляменніцу напамінам, што дома з бесталковымі распутнымі бацькамі ёй прыйшлося б не саладзей. Пацярпі, дзетка. Весяліна сама ўсё гэта добра разумела і памятала, ды пакуль што не навучылася сунімаць свой бунтарскі нораў. Дачакалася студэнцкага вальнейшага часу, уздыхнула з палёгкай. Хоць дзядзька наведваў яе і тут рэгулярна, забяспечваў цётчынымі прадуктамі, грашмі, па-ранейшаму ўсюды торкаў нос, нахабна намякаў быць больш удзячнай яму. Весяліна цуралася сустрэч, саромелася прыездаў дзядзькі ў гуртжытло, пазбягала весці размовы аб ім. Пасля другога курса, не паслухаўшы мужа, цётка адпусціла Весяліну з групай у Крым на мора. Яшчэ зімой праз пошту дамовіліся з Саўгасам палоць грады памідораў, але і без тэматаў Весяліна з лёгкасцю магла адпачыць на поўдні. Так шчодра адарыла грашмі пляменніцу цётка. Смелая, адчайная, заўсёды гатовая да бяскрыўдных прыгод, Весяліна з энтузіязмам узялася знаёміцца з масквічамі. Там, у Маскве, прыйшлося чакаць паўднёвы гадзін 9. Не адыходзячы ад вакзала, яна ціха гаманіла ні аб чым са смяшлівым белабрысым хлопцам. І тут раптам намаляваўся бравы служака ў міліцэйскай форме.
Чаму ён падумаў? Заподозрыў Весяліну ў чымсьці непрыстойным, як кажуць, што ў каго у галаве. Не даў права патлумачыць, хто яна, куды едзе, павалок ва ўчастак. Аб'явілі адпраўку цягніка. Група пацягнулася на перон. Весяліны няма. Тым часам вушлы мент, спажадай агледзеўшы сакавітыя формы Весялінінай постаці, накіраваў дзяўчыну ў глухую падваротню. Пачаў расшпільваць свае штаны і патрабаваць выканаць тое, у чым дарэмна яе заподозрыў. Весяліна, калі зразумела, што мент зусім не мент па сумленні, дзюбнула яго нагой між ног і дала дзёру. Дарогу зблытала, запыхаўшыся, ледзь паспела схапіць у камеры хаванне сваю паклажу, чырвоная, растузаная, заплаканая, але аптымістычная і бадзёрая, у апошнюю хвіліну ўскочыла ў вагон. Працаваць Весяліна паехала па размеркаванні зусім у другі бок ад сталіцы, у раён чароўных Браслаўскіх азёр. К гэтаму часу яна не без дапамогі цёткі ўсвядоміла, што з людзьмі трэба трымацца асцярожна, памяркоўна, без гвалту. Асаблівага цярпення трэба набрацца ў абароце з начальствам, іначай век на табе будуць ваду вазіць. Веся хутка выйшла замуж, стала мамай, потым штосьці не заладзілася, як бывае ў маладых. Зларадны голас перадаваў навіну. Там да разводу дзела прамуе, а гэта дурніца зноў цяжарная ходзіць. Дзецьмі сям'ю не ўберагчы, а Весяліна зберагла, і ўсё ў яе слаўна, спакойна і складна. І муж, і дзеці, і ўнукі бегаюць. На рабоце Весяліну паважаюць. Дарэчы, дзядзька пасля раптоўнай смерці цёткі, якая не раз пры мужу паўтарала, што палову спадчыны пакіне пляменніцы, ды не паспела аформіць папер. Не аддаў Весяліне і каліва маёмасці. Нават яе асабістыя рэчы не дазволіў забраць. Хто ты такая? Не дам ні граша. Ну і табе тым жа аддасць. У вачах Весяліны на імгненне ўспыхнуў яры агонь. Штосьці змрочнае, цьмянае, невядомае адгукнулася ў самай глыбіні душы. Ажаніўся дзядзька, прадаў цётчыну кватэру, дачу, аўто. Вечаровым шпацырам з маладой жонкай яны трапілі пад трамвай. Жанчыну адразу насмерць, яму адрэзала ногі.